Усім найлепшее привітання. Усім самое найлепшее привітання. А я все равно цікавей повітаюся. Усім самое. Спиніться! Лепш за мяне усе роўна ніхто вітацца не умее. Вось яшчэ. Усе ведаюць, што я самы разумны і магу сказаць шмат слоў на замежных мовах. Ну і што? Розныя словы любы можа вывучыць. А вось так душэўна павітацца, як Касечка, не зможа ніхто. У цябе толькі мур-мур-мур ды мяу-мяу-мяу. А у цябе проста словы, якія ты вывучыў быццам верш і ўсё. Нават дакладнага перакладу не ведаеш. Я не ведаю. Ты не ведаеш. Ты не ведаеш. Чується крик, а бойки няма? Зараз будзе. Кася пакажа, як яна можа кія крычаць. Вось. Кія? Ды што ты ведаеш пра сапраўдныя адзінаборствы? Зараз пакажу. Выходь на паядынак. Сябры мае, прапаную ўсе паядынкі адкласці на больш позні час. Якім? А яшчэ лепш зусім адкласці. А гэта яшчэ чаму? Таму што раніцай трэба настрой цудоўны ствараць, а не сварыцца ды прыёмчыкі розныя паказваць. Ваня, дзякуй, ты своечасова прыйшоў і нас спыніў. І чаму вы нашых гледачоў вучыце? Ой, Ванечка, я ўсё зразумела. Нашы гледачы самыя выхаваныя дзеткі. Яны стараюцца паводзіць сябе ідэальна. А іх бацькі ганарацца сваімі малымі. І наші гледачы ведаюць, што вы таксама вельмі выхаваныя зайчаняты. На самой справе мы такія і ёсць. Гэта ўсё Лесік. Ён заўсёды мне перашкаджае. А што я? Я нічога, гэта ўсё Кася. А я ведаю, што ўзнімі настрой і гледачам, і вас памерыць. Што гэта можа быць? Мультфільм. Спадабаўся мультфільм? Цудоўны! Я вельмі люблю раніцай такія вясёлыя музычныя гісторыі. А я б з задавальненнем стварыў свой мультфільм. І пра каго ён бы ў цябе быў? Пра двух вясёлых зайчыкаў і іх сяброў. Вару, Ілю, Марго, Біяту, Настю і ўсіх нашых гледачоў. А чаму не? Давайте зараз жа і пачнем ствараць такі мульцік. Мне ўжо не терпіцца паказаць яго сваім сяброўкам. Кася, сяброўкам прыйдзецца трошкі пачакаць прэм'еры. Чаму? Я не люблю чакаць. Таму што стварэнне мультфільма справа непростая. Дарэчы, хто з вас ведае, калі першыя мульцікі з'явіліся? Я лічу, што калі з'явіўся тэлевізор, тады і мультфільмы. А мне здаецца, што калі з'явіўся першы дзіцячы садок, тады і мульцікі. А чаму ты так лічыш? Таму што дзеці без мульцікаў жыць не могуць. Ваня, чэтказ правільны. Мне спадабаліся вашы версіі, але адказ трэба шукаць у далёкім мінулым. Тады не было ні дзіцячых садкоў, ні тэлевізараў. А можна трошкі дакладней? Я, як навуковец, люблю лічбы. Уявіце сабе, што мультыплікацыя, или як яе зараз называюць анімацыя, пачалася яшчэ ў старадаўнія часы, калі людзі не ведалі, што такое лічбы і літары. Да быць такога не можа. Старадаўнія мудрацы паказвалі сваім вучням чароўныя механізмы, якія стваралі рухомыя ўзоры з ценяў. Ух ты! Сапраўдны тэатр ценяў даў пачатак анімацыі? Лічыце, што так. А я ведаю сакрэт, як зрабіць самы просты мультфільм. Ведаеш і маўчыш? Мяне сябар навучыў. Трэба ўзяць нататнік, зрабіць малюнак на адной старонцы, потым на другой старонцы, такі, каб трошкі адрозніваўся ад першых. А, я ведаю, што ты маеш на ўвазе. Калі намаляваць Лесіка з паднятымі вушкамі, а на другім малюнку іх апусціць, атрымаецца, што ён маша вушкамі і зараз узляціць. Кася, гэта ты машаш вушамі і жадаеш узляцець. А вы правільна гаворыце. Гэта адзін са старадаўніх спосабаў стварэння жывых карцінак. Атрымліваліся вялікія жывыя гісторыі. І зараз так робяць. Такія кніжкі з малюнкамі называюць фліпбукамі. Гартаеш старонкі і быццам глядзіш анімацыйны фільм. Я лічу, што цяпер самы час паглядзець цікавы мультфільм. Ага.
Кася, як ты упрыгожылася? Я хочу, каб пра мяне мультфільм зрабілі. Все равно у мультику будешь не ты сама, а твои живые портреты. Можаш не паўтараць. Я гэта і так цудоўна ведаю. А мой прыгожы банк для таго, каб гледачы мяне адразу ўбачылі і запомнілі. Як такого гучного и вертлявого персонажа не запомнить? А яшчэ ў мультиках вельмі важна добра агучыць герояў. И правильно подобрать голос до кожного из них. Так, самі ж ведаеце, наших любимых персонажаў не пераблытаеш ні з кім. Агучыць мультыплікацыйную Касю змагу толькі я сама. А можа будзе весялей, калі ты загаворыш якім-небудзь іншым голосом? Вось яшчэ. Сябры, хто з вас умее гаварыць рознымі галасамі? А давайте зараз конкурс на лепшы мультыплікацыйны голас наладзім. Хлопчыкі, вы пачынаеце. Мы? Вы. А выбіраць, хто лепшы, будуць нашы гледачы. Ваня, ты готовы? З нашай Казі лепш не спрашацца. Я пачну. Я паспрабую агучыць малыша з мультика «Малыш і Карлсон». Давай, Ванечка, журы добраранка чакае. Карлсон, ты яшчэ прыляціш? Фрэкенбок напекла цудоўных плюшак. А я тут, давай усе плюшки, и варэнне нясі, и тортик. Тортик ёсць? Якія вы смешныя. Добра ў нас атрымалася. Сябры, хто вам спадабаўся больш? Дякую вам вялікі. Спадабаўся і Ванечка, і ты, Лесік. Гледачы просяць яшчэ адзін тур наладзіць. Тады давайте зараз мультфільм паглядзім, а пасля працягнем наш вясёлы конкурс. А я могу говорить голосом Фрэкенбок. Можно пачынаць? Вядома? Вы не ведаеце, у якім вуху у мяне зараз гудзе? У правым ці ў левым? Ой, у мяне зараз гудзе ў двух вушах. Цудоўна! Лесік, ты малайчына! Ты перамог у нашым конкурсе! Вы лічыце, што я выйграў? Не мы, а ўсе нашы гледачы. Праўда, сябры? Праўда. Можа, яшчэ каго-небудзь пакажаш, а? Калі ласка, Лесік. Ну, добра. Адгадайце, каго я прадстаўлю вам зараз. Паспрабуем. Хто ходзіць у госці зранку, той робіць все разумна. Малайчына, Лесік, ты сапраўдны артыст. Сябры, а вы не жадаеце стварыць свой мультфільм? Можете намаляваць яго герояў. А можете і вылепіць іх з пластыліну. А хто добра сябруе з камп'ютарам, паспрабуйце намаляваць камп'ютарнага персанажа. Толькі прадумайце характар і голас свайго героя. Агучыць паспрабуйце самі ці зрабіце гэта разам з сябрамі. А калі жадаеце, можете даслаць сваіх персанажаў нам. Адрас памятаеце? 10-20-114, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9, праграма «Добраранак». Ці можаце скарыстацца электронным адрасам? Яго вы зараз бачыце на сваіх экранах. А зараз давайте зробім невялікі перапынак і паглядзім мультфільм. О, сябры мае, глядзіце на гадзіннік. О, Час на заняткі бегчы. не забудьтеся, што заўтра зранку мы сустракаемся У нашым добраранку!